Барковіч усе глыбей і глыбей удаваўся ў цёмны гушчар. І чым далей ён ішоў, тым спакойней рабіўся яго твар, і усмешка, з якой ён не разлучаўся з самага таго трагікамічнага моманту, усё больш і больш набывала дабрадушны лагодны характар. Глыбокая застылая ціхасць палескай пушчы, хмельны пах волкай зямлі і спрадвечнага жыццёвага праху, ціхі, малельна-пакорлівы шэпт пажоўклых лістоў і самота, поўная, бязмежная самота, салодкая да ап'янення, да забыцця. Як добра яму тут, які цудоўны спакой ахінае істоту яго, як расце, развіваецца яго вольны, непакорлівы дух, надламаны жыццёвай нягодай. І як далёка засталася ўся тая нягода, з жорсткай барацьбой, з трывогай, з дробным дакучлівым мітусеннем. Ён адчувае сябе пераможнікам. Ён сам не ведае, у чым гэта перамога, але ў душы ў яго урачыстасць, на сэрцы спакойная, чыстая радасць. З наўмысна навостранай чуласцю ён прыслухоўваецца да свае раны, і яму чамусьці прыемна, соладка адчуваць, як пякуча садніць плячо, як сцякае па целу ліпучая цёплая кроў. Міхась Зарэцкі, пісьменнік. 28 кастрычніка 1937 году па-за судовым аддзелам НКУС асуджаны як актыўны чалец нацыянальна-фашысцкай тэрарыстычнай арганізацыі. Расстраляны 29 кастрычніка 1937 году.